З вами праект «Беларус беларусу». Некаторы час таму мы распавядалі вам пра шматдзетную маці Кацярыну, якую затрымалі напярэдадні навагодніх святаў праз бел чырвона-белы сцяг. Нягледзячы на тое, што ў Каці трое непаўнагатовых дзяцей, яе адправілі на Акрэсціна на некалькі дзён, а пазней прысудзілі штраф 30 базавых велічыняў. Улады не пагрэбавалі забраць грошы ў сям'і з зусім малымі дзецьмі. Тыя дні, што Каця правяла ў ізалятары часовага ўтрымання, яна мелася святкаваць з дзецьмі. Але не склалася. Так, вы ведаеце, што мы на замак зараз ідзем, на старадаўні, а? Давайте шахтуемся, строимся, войска строимся, все. Готовы абараніць замак? Кацярыніну сям'ю запрасілі на экскурсію ў музей Стары Менск, каб неяк кампенсаваць скрадзены час і сапсаваны перадсвяточны настрой. Узрост наведніка ўлічваўся, войска з 3 салдатаў узброілі. А ну-ка доганять! Бачиш, это специальная корова, она харчуется дубами, выключно дубами. Стоите, дуб есть, а? Вот такая шляхетная корова у нас тут живе, о! Конечно, па-першае, час ужо прайшоў, гэта ўсё там, забываецца, застаецца толькі добрае. І сёння я рада, што ёсць магчымасць з дзецьмі правесці гэты час свабодна, што дома цяжэй, чым на нейкім выездзе тут пагуляць. Таму, канешне, мне гэта добрая нагода, і гэта добры настрой, добры час. Сева, ты умеешь читать ці не? Иди сюды, ну. Иди сюды, вот стань перед каменем, стань, соберися с думками. Давай, заховывай спокой, востры косы и читай, что написано на камене. Что сверху написано? Тут у 10-м. У 10-м стагоддзі пачынаўся Менск. Менск. Ты можешь у гэта поверить? Ну, дык вось, бачыце, вось тут на гэтым замку, на які мы з вами только што падняліся, на гэтых сценах, вот тут стаяў замак вялізны, і тут жыў князь. Ущаслаў чарадзей, наш вялікі князь жыў. Пра музей Стары Менск я ўжо неаднойчы чула і чытала, і ў Глеба, і думала, як бы сюды арганізаваць вандроўку. І ўсё мы то малыя былі ў мінулым годзе. Ну і нарэшце мы дабраліся, пагулялі з дзецьмі. Усе, і дзеці таксама ведаюць, што гісторыю, якую ведаюць усе, што Мінск нібыта пачынаўся на Немізе. Я сказала сёння дзецям, што мы паедзем туды ў музей, дзе там быў старажытны Менск. І для іх было адкрыццё, што не, мы паедзем не на Немігу, ось, а крыху ў іншае месца. Я доўгі час лічыла, што гісторыя Менска пачалася з Немігі з 1067 года. Але гэта не так. І трэба ведаць гісторыю. Вы на замкавую сцяну залазілі? Наверсе стаялі? А які быў замак, уяўляеце? Не. А зараз заплюшчыце вочы. Вочы, заплюшчваем вочы, вось так. Становимся вось так. Вось так, заплюшчваем вочы, вось так, так. 1, 2, 3. Глядзім! Сёння я ўбачыла макет замка старажытнага Менска, конь шахматны. Мы хадзілі туды на гарышчы, я там убачыла камень. І на месцы, там, дзе быў гэты камень, там быў замак. Я не расчаравалася. Нет, у беларусах я не расчаравалася, бо зараз часы такія цяжкія, страшна нешта можа рабіць і неяк выказвацца, але я разумею, што настрой і думкі нікуды не зніклі. Людзі хочуць усё роўна перамен, яны ведаюць, што ўсё гэта было не дарма. Так, гэта марудна, зараз цяжка і страшна, што будзе, можа і будзе, магчыма будзе горш. Вось, але ўсё, што мы рабілі, трэба было рабіць, а як інакш. Нягледзячы на невялікія памеры, у музеі Стары Менск сканцэнтраваная велізарная колькасць артэфактаў. Нашыя героі змаглі патрымаць у руках практычна любы экспанат, паглядзець, у якіх умовах сядзеў у кіеўскай вязніцы Усяслаў чарадзей і нават прысесці побач з ім.
Зовсім недавно, буквально на минулым тыдні, літаральна дачка запытала: ну вось, а што далей? Вось, ну, яна, ну, вось, і што цяпер рабіць? І ну, мы казалі, што ну, вось вы, як дзеці, да, сёння мы, ну, здаецца, як бы так невідавочна, што мы нешта змянілі. Але вы можете вучыцца, вы можете атрымліваць веды. У нас ніхто не скраў нашу гісторыю, не скраў нашы кнігі. Атрымайце добрую адукацыю, і ваша там будучыня ў вашых руках. І я верую, што я мару, я веру, што яны будуць жыць у іншай краіне. Ужо як бы там, ну, калі яны будуць падрастаць, гэта будзе дакладна іншая краіна. Калі вы хочаце падтрымаць іншых нашых герояў, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна, з любога пункту свету лістуйце да нас. І памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзень 20 снежня 2020 года для блізкіх 38-гадовага Алексея з Менску стаў пачаткам падзеяў, якія перакулілі ўсё жыццё. У гэты дзень хлопца затрымалі нібыта за ўдзел у дваравым мітынгу недалёка ад універмагу Беларусь. Яго арыштавалі на 20 сотняў і канфіскавалі тэлефон.